Вітанкі, меня зовут Катерина, гэта канал Кот-Кот, і мы працягваем нашу пазбегнуць куба. Фуф, тыдзень не было, трошки па вам сумавала. Так, што нас чакае? Калі я не памыляюся, то у нас павінны далей быць гэта пазбегнуць куба дзень нараджэння і пазбегнуць куба тэатр. Наконт тэатра я не сумняваюся, бо тут такая вокладка даволі прыкметная. Вось, потому што схемкі гэта такія вельмі спецыфічныя, іх нельга неяк павялічыць, каб паглядзець, што там карацей не ведаю, там вельмі маленькай якасці. Вось, і падаецца дзень нараджэння, таму што там штосьці незразумелае, нейкая пляма, але падаецца ружовая. І я не зусім зразумела, калі у нас будзе пячора і парадокс. Але вось я паспрабую пашукаць, бо там ёсць парадак сувязі, па падзеям, які адбываецца, і там не то праблема ў тым, што па такому парадку ён вельмі дакладны, але там, ведаеце, гэта трэба пачаць гуляць у Seasons, потым не скончыць гэтую гульню, там прайсці, то бок, памятаеце, у нас было па сезонам, прайсці зіму, потом перайсці да іншай гульні, прайсці вясну, перайсці да іншай гульні. Там, ізноў жа, гэтай гульні іх не праходзіш да канца, іх праходзіш вось так кавалкамі, часткамі. І так можна звар'яцець, літаральна. Таму, ёсць парадак прасцей, але ён, не такі дакладны і таксама выклікае некаторыя пытанні. Я выбачаюся. Я раблю, што магу. Калі што, зразумела, што вы заўсёды можаце знайсці тых, хто можа лепей з гэтым разабрацца. Вось. У вас ёсць я. Так што, навошта, я не ведаю. Так, вось якраз такі ў тэму дня нараджэння. Дзякуй вялікі ўсім, хто мяне павіншаваў за ўсе добрыя словы, падаруначкі нават. Так. Хачу падзякаваць за маю цяпер апантанасць гульнёй Балатра. Дзякуй, што зрабілі свой уклад у мой аўтызм. Я не магу, як перастаць гуляць у гэтую гульню. Карацей, я яшчэ дуркнула, я пачала з нейкай складанай калоды. Там табе даецца першая простая, а потым я пайшла, але я хутка кінула, як толькі ў мяне нейкая адкрылася складаная. І я на складанай там прайшла базавы і падвышаны ўзровень складанасці. І потым я такая, так там былі прасцейшыя. І зараз я праходжу на прасцейшых, і на прасцейшых увогуле не цікава. Так, Іржавае возера, 1972 год. У мяне ў гэтым годзе маці нарадзілася. Я адчуваю розніцу, я не адчуваю свайго цела, і я бачу свае успаміны, якія ў выглядзе кубаў. Так, якраз такі памятаеце, у гатэлі у нас вось гэта было, гэты ліфт і тое сёе. Мы на гэтым скончылі. А ў млыне якраз такі мы бачылі, што нашага дэтэктыва кудысьці правялі. Акуляры забыла надзець. Куды? Вось гэта мой. 1939? 39-й, мой дзень нараджэння. Як міленька. 39-й, так. То бок у нас тут 72-й, а там быў 39-й. Так? Так. То бок гэта 33 гады таму назад? Окей. Жуйка! Жуйку я люблю. Пакруціць цябе магу? Штосьці магу зрабіць? Не. Жуйка у нас ёсць. Ага, няма іголкі. Не зразумела. Па класіцы пайшлі лазіць па шуфляткам. Я не ведаю, тут з гэтымі навушнікамі, тут такі хук. Нічога. Запалкі будуць. Нож будзе. Адкрутка. Пажняю адкруткі. Ха-ха-ха. Што так гучна? Ой. Падумаеш, адкруціў. На то яна адкрутла. Ого, тэатр Іржавае возера. 10-7 гадоў? Пацаны, тэатрыс!
9? Я не... Блін, не туди. Ой, не туди. Ну, тут туди-то. А куди? Сюди треба було. Ну, да ладно. Затупіла. Що ти поробиш так у нас тут? 8. Тутун. А може сюди? Холера його веде. Ні, туди. Заруїніла катку. Куди? Можна ресетнуться? Я не туди все поставила. Это дрэнна, гэта завялікая у нас. Фу, збілася нарешті. О! Ой, не... есть... Я панікую і зашмат-клікаю. Треба по самим вежам клікати, так буде простіше, мені подається. Каб яно було? Ці не було? 4. Ось гэта самае высокае мне не падабаецца. 3. Не, сюды. Хай сюды будзе. Так, ты сюды. Тут... Я ось гэтую блытаю. Ахай. Що ж тут? На одному узроўні будзе. 1. Сюди треба було, да ладно. Ну, да ладно. Сюди, коли що можна поставити. Будь. Хутка будзе. А што хутка будзе? О! Кружэлка! Сюі да возера. Ага, ну цяпер зразумела, чым. Так, гэта як з кніжкамі было. Гэта я памятаю. Гэта сюды. Тады нам патрэбна паставіць... Ой, ціха, у мікрафончык трошки. Так, пум-пум-пум-пум. Пу-пу-пу-пу-пу. О, сцяжок забралі. Ну, гэта была нескладаная. Было бы... Дед! Йо! Кіцька! Кіцька не робіць мур-мур-мур. А у нас немає... Жуйка? Не. О, до речі, кіцька буде жуйку? Кіцькам нельга? Ну, може деду дать, до речі? Так, поглядім. Кветка... Ну, типу, зрезать? Не. Алло? Може, провод тут кудись уставить? Не хапає. Не ведаю. Так, годинничек. Тут зязюля вискочує. Скокує. Що з вази? Не ведаю, ваза стоїть. О, алкоголь. Не поважаем. Я ведаю, що деду треба. Типовий дед. На, дед. Дед, ти наглий, тобі ще... Та ладно, дед, зараз я тобі льот найду здесь. О, гэта бацькі наші, типу. Ну, відавочна, у кого наш детектив такий симпатичний. Так, у нас тут... Не розумію. Шості. О, гэта спасылка 1, 2...
142, 596. А що 142, 590? А куди 142 можна 596 усунуть? Та чекайте, глянем тут. Тут потелефонувати не можемо, бо у нас немає... Ну що тикать? Тут? О! О! Математика. Давайте тут поставим. Так, у нас штосьці на штосьці помножить, і атрымаецца адказ. Так? Ну, ось у нас как помножить. Що я туплю? Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. О, 2 забрали. Физмат не дарма скончувала. У нас немає запальнички. Запалк. Да, запальнички немає. Ну, ми можемо, до речі, наразити торт. Так. А куди? А як слайс? Що? Так. Чекайте, не розумію. Вот, дійшло, заважила. Треба так нарезати, каб що? А колькі у нас тут свечок? 4, 7, 9. То бок по 3 свечки. А що, за один раз? Типу... А на колькі тут кавалків треба порезати? Ну, типу... Не зрозуміло. Ага, усього у мене скільки 5? Що ж ти така гучна, зараза? Ага. Так, 3 риси у мене є. Я зрозуміла. 3 риски, каб гэта порезать. Добре, я до гэтага яшчэ вернуся. Так, що у нас тут? Пуп-пуп. Не зрозумела. Може, открутки наші скористатися? Покуль не викупаю. Упс. Баллоник лопнули. Тут подаруночек. А що це такое? Кудись тут провод можна? Бачите? Геній. Открутки потикаю. Ні. Типа jeszcze... Мам, что ты нам скажешь? Ага, ты кажешь пошту проверить, бать? Ага. Зрозумела. Ой, до речі, не зауважила. Тут їх треба так само ніяк розвісити. Ну, тут легко. Тут у нас 6, тут у нас 5, тут у нас 4, 3. А тут кольки? 1, 2, 3, 4, 5. Але тут 5. Не зрозум. А ти куди? Сюди. Що це таке? Ну, ось великі 2 риски. Тут 3 риски. 4, 5, 6. Ну, тут, а яких? Жовтих? Жовтих тоді 5. Не зрозуміла. А от чим прикол? По кольору? Не, ну тут повинно бути по лічбам. Треба буде подумати. Так, тут у нас не хапає. Во, сюди повісим. А тут у нас, до речі, була ще 2. Ось 2. Зберем. О, балонік. Який ми ляпнули. Ну, не який ми конкретно. О, запалки. Водичку, коли що можна. Так, 6 ми тут можемо приготувати, бо у нас є запалки, до речі. Так, що в лядовні? Ну... Зачинено. О!
У яго вочы загарэліся і значок, што зараз будзе ачыўка. Не будзе ачыўкі. Мне, дарэчы, сталі ачыўкі нешта падвісаць у стэме. Не, вось яна, бачыце. Спадар трусік. 7-я ачыўка. Спадар трусік. Гэта не той спадар трусік, якога мы вальнулі у папярэдняй частцы. О, маці сказала ліст, пошту праверыць. А дзе ліст? О, ліст. Дейлу. Гэта мой Дейл? Я памятаю, што нашого дэтэктыва на Д. О, 18-12. Так. Вячую цябе з тваім 9-м днём нараджэння. Сёння будзе самы цямнейшы дзень у тваім жыцці. Але мінулае ніколі не памёрла. Паглядзі на свой падарунак. Ён можа перакульнуць твой дзень. Спадар сава. Так а чаго ён не працоўны яшчэ? Балунік мог куды ўставіць? А куды балунік? Вось, дарэчы, у мяне ёсць запалкі, і я запалкамі магу гэтыя свечкі. Ага, канешне, канешне. Каб так усё было проста. Што вось тут, дарэчы, зрабіць? Ну, па логіцы, яно павінна быць так. Толькі ты куды сунешся? Ці па колеру я павінна? Вось гэтае не перак... Собака. Тут 5. Ну, куды? А як? Ні халера не разумею. Калі па колерам, то неяк так. Куды тады гэтую 6 кінуць? А 1 дзе? А, вось зорачка была тут. Угу. Меня зорачка збіла. Ну, прынамсі, мы тут са сцяжком разабраліся, і 1 сцяжок, вось, мы сюды кладзем. О! Што і куды? Пытанне. Тут нам патрэбна іголка, але мы пакуль можам паставіць кружэлку. Гэта ўжо добра. А куды болцік-то можна прышпіндорыць? О! Магу паглядзець. О, вочка. Так, тут мы, падаецца... А, гэта я сабірала. Так, тут я ўжо... Сцяжкі ўсе парвала. Тут я парвала. Дзед хоча... Вось з вазай нічога нельга зрабіць? Ну, ён ножкам тыкнем. Гэта сюды перакладзем. Дзед хоча лёд. Дзе я лёд возьму? Кіцька, будзеш штосьці? Штосьці кіцькі трэба даць. Можа, жуйку? Хто-небудзь з вас жуйку будзе? Дзед, будзе жуйку? А, жуйку маці мне трэба даць? Дзед, дзякуй. На. Пук. Прикольно, а як її бухнуть? Мать, на. Я у маті нож... Так. Тихо. Мать! Та... Стоп, роз... Бабка телефонує. Алло. Тут будзе кровя. Дякую вялікі, пазітыўна. Усё, што ты хочаш у свой дзень нараджэння. Мінулае ніколі не памірае, так гэта нават не мінулае. Ружу? Не. Так, у нас ёсць жуйка. Не. Не. Покладу так. Не ведаю.
Вось што гэта значыць? 142, 596. Не парэзаць, не спаліць, а куды? Ну, гэта і таксама не лініі таго, як рэзаць торт. Мань, будзеш балонік надуваць? Нет. Ты хочаш торт. Вось што вось гэта. Зачынена. Тут мне патрэбна... Ну, гэта манетка. Мы такі ўжо сімбаль бачылі. Так, жуйкую 100% кудысьці сюды трэба. Не? А чаму не? Падышла б. А! Не? Во! Паціху, па красе. Мы збіраем уже, што у нас тут ёсць. А тут у нас ёсць вада. Є варыянт. Як зрабіць лёд? Так, а цяпер мы кладзем у лядоўню. Пык. Ну ты сюды. Зараз будзе дзеду лёд. Дед! Давай. На. Дед, ты хранеў, ты... Гэта ты да мяне на дзень нараджэння прыйшоў, а не я да цябе. Зачынна. Штосьці мы можам пакласці... Штосьці звязана з духоўкай. Ага. Гэта я магу падпаліць. А навошта? Пытанне. Што жуйка рабіць? Жуйка, каб нешта прыляпілася. Цябе? Не. А што прыляпілася? Куды прыляпілася? Пытанне, канешне, добрае. Так. Сюды кудысьці? Не. Тады выходзіць, з усіх загадак у нас застаўся... А що? Азружа просто так тут стаіць, так? Я не магу з ёй нічога зрабіць. Да я не... І тут я не магу нічого зрабіць. Так, так. Не зразумела, што рабіць з кіцькай. Кіцька, можа ты жуйку будзеш? Ужо такую пажованую. Не. Ну і правильно. На пастку таксама не кладецца. Тады не зразумела. Што вот это значыць? Дзе я магу гэта скарыстаць? А калі казаць пра гадзіннік... Таксама не зразумела. Ну, тыпу, яно падымаецца, а я магу? Не, дарэчы, стрэлкамі я не магу кіраваць. Я сюды павінна штосьці пакласці, відавочна. Нейкі куб, магчыма. Зараз будзе яна 3 гадзіны вырашваць гэтую загадку. Так. Тут галоўная фішка ў тым, каб зразумець, пры якой умове ў цябе загараюцца гэтыя свечкі. Бо я, напрыклад, не разумею. Бачыце, так яны не загараюцца. Тут яны загарэліся. 3. Чотири. Пум-пум. Ну, слухайте. Иу. Ну, нам сказали, что будет кровяка. На, бать, жри. Что дашь? О, іголку не знайшли. Дякую. Усе пытання да матулі. Стоп, роц. Гэтая жанчына нас не любіць, я вам кажу. Так, окей. О, у нас тут такі джаз. Дед! А що ти хавав, дед? Нейкую паштовую марку. А тут крыжик. Дед, у тебя штосьці ёсць яшчэ? Нет, ты чисто вайбіш, я разумею, дед.
А я ее могу поглядеть? Что с ёй? На ёй крыжик. Да. Ага, я ее могу... А куды? Сюды? А, може тут? Та ти задреш. Ну, подається, яно ось тут стоїть. Ні? У інше місце? Я не ведаю, що робити. Ну, мені подається ось тут, а тільки чим? Та бляха-муха, хто там таких это саме? Што з коткай рабіць, я не ведаю. Што з газам рабіць, я не ведаю. Ой, сраку сабе пазвані. Здаров. І шо пяліш? Не? Нават так нельга? Валим! Што здарылася? Я ўсе загадкі не дагадала, а ты тут іх перастраляў. Чорт. Дед! О! Ключик! Ну... Китька. Ага. Так, тут штось у нас павінна быць. Што ты? Батарэйка. Тут іншы цяпер час. А я ўсё роўна. Ну... О! Дед. Джин-тонік. 2 джина, 2 тоніка. За гэта далі ачыўку. Што мне гэта дасць? Не ведаю, бо джина у меня больш не засталося. Шо вось гэта? Ну, выглядае, ну, як калі вот так паставіць, выглядае вот так патопна. Ці я што павінна? Куды я павінна гэта ляпнуць? Ці яно павінна тут быць, і што ў меня? Скрыжаванне. Ну, 9. Не зразум. О! Так, у меня не было выбору. А дзе мои акуляры? Я не разумею іншы... Там гэтае штосьці... Ой, выбачаю, калі тут ланцужок акулярны. 9. Так... Дистан? Не, не разумею гэта слово. Ні халеры не зразумела, што спадар Трусік тут мае на ўвазе. У меня не было выбора, толькі гэта штосьці там мяне ад майго мінулай жизни, і толькі гэта адзін мой шлях пазбегнуць гэтага. Братик, вось ведаеш... О, монетку. Ну, монетка, можа, нам яшчэ будзе карысная. О, з бацькі нешта... Ну, бацька, прынамсі, бачыце, ён пасміхаецца, ён памёр шчаслівы. А вось гэты... О! Зараз! Харві! Нас чаюк віншаваў з днём нараджэння? А хто такі Харві? Драгі Дейл, віншую з тваім 9-м днём нараджэння, твой сябар Харві. Вось, у нас Слімак, Крыж, С, Грыб. Окей. У нас, яшчэ раз, мы тут узялі. Слімак. Вось ён. Тут. Слімак. Потым нам сказалі Крыж. Крыж. Ну, туды тут, падаецца. Ну, каб ён так упісваўся. Мне падаецца, ён трошки празрысты. Так. Ну, пакуль тут паставлю, добра? А потом С.
Ось. А, мы, ў прынцыпе, павінны паглядзець, ці яны падобныя. Не. Ну тут S павінна быць, але яна адпавядае вось тут. Вось тут S, вось тут крыжык, і яшчэ нам застаўся трохкутнік дзесьці знайсці. Навошта там батарэйка і манетка. Ось тут штосьці незразумелае, што павінна быць. Не парэжацца. Не ведаю. Мамк, ты мне штосьці даш? Ёсць штосьці? Не. Маці, здаецца... Так, батарэйку сюды, гэта зразумела. Куды толькі? Куды ці яе ўпіхнуць? Во, яшчэ адну трэба будзе знайсці. Чун-чун-чун. Што мы тут прыгатаваць можам? Окей. Так, гэта ты сюды? Так, ты сюды. Стой, муха! Котка будзе на муху паляваць. Ну, слухайце, дзень быў цяжкі. Трэба гарбаты папіць. О. Не ведаю, што мне дасць. Драм-машина. Все, забираю. Отдай. І што мне з гэтым кіпнем рабіць цяпер? Чуйце муху? Кітька, лови муху! Муху лови, кітя! Куды гумку прыладзіць? Пу-пу-пу-пу-пу. А хто сюды? Чаго сюды? Манетку? О, можа манетку кіцькі даць? Па-першае, пакладзем манетку сюды. Манетку будзеш? Не, манетку не будзеш. Сюды можа манетку пакласці? Нет, не кладзецца. Кіпень, гэта, падаецца, туды трэба будзе выкінуць. На вулічку. Тут я штосьці магу зрабіць? Не. Ну, запалкі магу запаліць. Не дае. Папялім у вакенца. А тут просто, типу? Ну, ёсць у гэтага карысці, гэта просто такі прыкольчык ад стваральнікаў. Ці я штосьці павінна была напісаць? Магчыма, я штосьці павінна была на вакне... Можа, я дрэва павінна была намаляваць? Як там на тым малюнку? Зараз ужо тут все пачышчу. Так, не. Магчыма, зараз глянем яшчэ раз. Пасяродкі, паміж домікамі павінна быць дрэва. А як ён палічыць? Вось тут павінна быць нашае дрэва. Ну, тып. Палічыцца за дрэва? Давай. Кавалак шкла атрымалі. Сраныя скрымеры. Шкло. А навошта нам шкло? І кіцька нам навошта? Дзед, ты там нам нічога даць не можаш? Нічога, падаецца. Што, на вуліцу выпрымся? А што нам рабіць са шклом? Сюды можа шкло? Вось, падаецца, сюды патрэбна. Так. Нам сюды яшчэ батарэйку, штосьці... Вось тут з часікаў, падаецца, і тут нешта. У нас ёсць вада, у нас ёсць... А чо не?
Тут нічого. О! На нашем диванчик. Так, батарейка номер 2. Цудовна. І щось це нам яшчэ. А монетку, до речі, кудись тут можна пролазити? Во! І ось тут нам зосталося. Ну тут подказка. Ну нам яшчэ одну треба марку знайти. А вийти ми не можемо. Стоп! Може кітька марки ліже? Ты можешь мне... Не, отдать ты мне не отдаешь. Тогда не зрозумела. Так, ну гэта каб потрапіць сюды. Штосьці, дзесьці, штосьці. Шлыханая муха. Муха! Ну сидишь ты тут, и что? Китя, иди муху злови. І у нас яшчэ пастка ёсць. З ёй таксама не зразумела, што зрабіць. Не. Тут я не могу імі варушыць. Так бы я, конечно, на нейкі час бы поставила. Пастка. У пастку трэба штосьці пакласці. А што пакласці? Муху? А як муху зловіць тады? Я могу... Не, я толькі так могу. Ага, тут няма у нас вверх-уніз глядзець. У нас яшчэ вось гэты зачынены, але дзе знайсці ад яго ключик? Так, муха кудысьці полетела. Я зразумела. Во, глядзіце. Зараз мы муху паганяем, калі ее знойдзем. Муха, ты дзе? Не, кіцюня нам не патрэбна. Муха на деда не села, а падавалось бы. Муха, ты дзе? Во. І захрасла. Ха-ха-ха. Бачце, я разумная. Так, муху або котачцы аддаць. Муху будзеш? Не, муху не будзеш. Тады... Я тебя брала? О! А теперь погуляем. Не? Я думала, ты пойдешь муху жрать. О! Цікава. Нечаканая ахвяра. Я вельмі згодна. Ну, тады зразумела. Гэта табе. А мне штосьці да... Отдай! Китя, я думала, ты съешь и штосьці мне дашь. Я тут пакотку накормила. Ну, ты типу добра. Так, ці нам тут патрэбна чагосьці некалькі злавіць, і тады у нас будзе... Типу, наша котка наесться. Цікаве питання. Ой, так, вибачайте, коли будуть тут шуметь, я трошки бляжаю для себе мікрофон подвину, бо я, ой, трошки відхилилася. Так. Що тут? У нас не хапає одної марки. Нас не хапає тут деталек. На маті нічого нема, типу, я думала, може маті нам щось дасть. Батька то дав, але я ось по їй клікаю. Ну, гэта... Не. Две дюрки. Дірки.
Тут, падаецца, усё паглядзела. Вось гэта ў нас зачынена, незразумела. Тут мы нічога ўзяць не можам. Мы ўжо ўсё взялі. Тут нам не паказвае, гэта не працуе. Сцяжкі таксама не працуюць. Штосьці ў нас з нашай коткай. А што з коткай? Котка, ну ты ж поела. Ну ты ж з'ела рыбу. І што цяпер? Ты насрала. Лагічна. Неяк я не падумала адразу. О! Во, вось сюды нам нашыя лічбы паказвае. Я зразумела. А дзе яшчэ адзіную марку знайсці? 100%, марка дзесьці тут побач валяецца, я проста слепашара, я не бачу яе. Можа, тут дзесьці. Не ведаю. Во, зразумела, там парадак, у якім трэба нам сюда. То бок, слімачок у нас 1, гэта у нас 9 і 6. 1, 9, 6. 1, 9. Зара. Ой, 9. Зара будзе проста. Чаго? А як так? Я не зразумела. А ў сэнсе? Добра. Не. Цікава. Перабора мне не атрымалася. А што тады? Дзе яшчэ адна марка можа быць? Так, з цябе прасіць больш няма чаго. Я ад цябе адстаю. Тут мы ўзялі ключык. У дзеда ў нас была вось гэтая запіснушка. А навошта яна ў нас? Ні таго, ні другого няма. Так проста? Не. Дзесьці тут. Штосьці тут. Ага, у нас выбар паміж 2, 4 і 5. Зараз ўсё рашым. Тут нічога. Больш мы, здаецца, прыгатаваць не можем. Тут 100% таксама. Так, у нас там была 2, 4, 5, так? Ну, 2. Ну, 4. Не. Ну, 5. Ні халера не разумею, дарэчы. Тут, можа, што змянілася? Нож нам патрэбен, магчыма, каб мы нешта скаварнулі. Можам мы дзесьці штосьці? Ну тут открываецца гэта і што? Я магу нешта зрабіць тут? Не магу. Ды не. Можа, у маці? Ну, мне падаецца, можа, у маці штосьці ёсць. Але мы проста... Либо я не туды тыкаю, либо ці што. Тут штосьці... Гадзіннік нейкім патрэбен маленькі. Маленькі гадзіннік. А ў каго ёсць маленькі гадзіннік? Ну, у бацькі на руцэ няма. У маці на руках таксама не бачна.
А у дзеда няма? І у дзеда няма. Тут адзінае засталося. Я толькі не магу вырашыць вось тую загадку. І 100% нейкае відавочнае рашэнне. Гэты больш не працуюць. І пакласці-то няма чаго. А як я магу час перавесці? Ніяк. Таямніца. Так, вибачайся, калі буду чвякаць. Я мандаринку взяла. Так. О! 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 Так. Паміж гарамі гэта вот тут. Так, парадак у нас які быў? Слімак, крыжык, С, трохкутнік. Слімак, крыжык. А, тут 9. Я не ў тым парадку напісала. Зараз. Слімак, крыжык гэта 9. Ой, пропустила. 9. Да, халера. Так, во, 9. А тут тады будзе 6. Ці што? Так, во. Прыгоженька. Мы яго патраслі, і што цяпер? О, Іржавае возера, 1966. Спадар Сава! Комсі комса. Жарт для тых, хто ведае французскую. Дзякую. Спраўся са сваім мінулым, толькі пасля гэтага ты можаш, прымі мінулае, пасля гэтага ты можаш стаць тым, кім павінен быць. О, гадзіннік! Так, добра. Так, штосьці яшчэ... Не, пачакайце. Гэта сюды, так? Але чагосьці не хапае. І у нас яшчэ ёсць запалкі. Гэта тыпу газ. Ну так. Так, дзеці, дома так не робім, бо памрэм. Ну ўсё. А што ты... О! А гэта яе рука, той жанчынкі. Але нам далі сіні куб. Тут пойдзе сіні куб? Так. Ага. Падарож у часе напісана. А больш я не магу нічого зрабіць. Чого? Дед! Дед, ти чого? А як тобі? Що? Чест? Гэта... грудь? А уже не працює. А що відкрити? Я не зрозуміла, дед. Кому грудь відкрити? Ці ти маєш на увазі праз гэтую штуку? Але яна не відкривається. Хто б мог подумати, що у гэтых гульня умоўны бар'ер будзе? Дед, а що відкрити? Табе?
Можа, ён мае на ўвазе? Што адкрыць, дзед? Я не разумею. Вось гэта... Так... Што такое чэст? Мікс трэба зрабіць, выбачайце. Гэта? Не, не гэта. Кіцьбі. Не зразумела. Дзед, а што адкрыць? Ты пра што ўвогуле? Стары маразматик. Дзед, що тобі треба? О, здароўкі. Ти вже тут стоїш на підході. Кружалки нема. Яна тут. О! Стой, стой! І полетіли мелодії. А куди? До речі, гэты больше не клікаюцца. Так якую? Што ты, пра што ты кажаш? Гэта можа перакладацца як і грудь. Гэта можа перакладацца, тыпу, як гэта... не знаю, куфр некі. Скарбонка. А, блин, я тупая. Теперь я у спадара трусика павінна шмальнуть? На. Дед, ты нешта ведаў? А дзе гэты? Хто яго там? Што гэта за мелодыя? Ці гэта проста такі эфект? Магчыма, проста эфект. Да-да-да. Дед в парадку. Дед, шмаляй. Так. Дед, шмаляй у яго. Что здарылася? Не ведаю, мы прастралілі... Да ты не поверыш, бацька, калі пачну распавядаць, ты не поверыш. Усе пытанне да дзеда. Ага, бачыце, тут крывя засталася. Не, стой, я з дзедам хацела паразмаўляць. Здароў, лашпера. А? А. О, куб. Дай. Ён стаў белым. Ну так, тыпу, белыя ўспаміны гэта добрыя ўспаміны, а чорныя ўспаміны гэта наша нешта балючае. І якраз такі наша галоўная гераіня, якая была ў пачатку Seasons і так далей, яна хацела вось гэтыя ўспаміны ўсё змяніць. І гэта вось сіні куб, так, быў для падарожжа ў часе. І вось мы змянілі вось гэты ўспамін на добры, тыпу. І мы паехалі далей, мы будзем далей пех. Канец. Так, у меня не мае шара, магчыма, яго давалі з першай пробы, і у меня не мае пішталета. І вось гэта. Ну, зноў жа, магчыма, гэта давалі за тое, што там сперва спробы адгадаў, але я не адгадала адразу. Такое таксама бывае. Ось так, ось так. Так што нічога страшнага. Калі што, дасабіраю потым. Тут гэтыя адчуўкі. Цю,
Лухта. Сёння так, я не ведаю, наколькі доўга гэта будзе серыя, але хай будзе адна гульня. Не хачу, каб... Правду кажучы, не хачу проста доўга мантажыць. Вось, і, в прынцыпе, пераправяць тое-сёе, так што я спадзяюся, ўсё будзе добра. Я спадзяюся, вам гэтая гульня спадабаецца. Зноў жа, важненькая. Слухайце, калі нам на калядкі ў штосьці каляднае пагуляць? Калі у вас ёсць нейкія прапановы, таму чаму не? Давайте пашукаем штосьці каляднае, пагуляем, каб быў такі святочны настрой. Не абавязкова нешта там такое прыемнае, можа вы якісьці хорары калядныя ведаеце, хто іх там разбярэ, можа і такое штосьці ёсць. Вось, і зноў жа так, калі скончым з гэтай серыяй, ну, як мінімум вернуся да маленькіх кашмараў, таму што цяпер, калі ў мяне ёсць пантограф, я вось спакойна магу браць кантролер, гуляць, ой, штосьці я сёння ікаю, ўсё астатняе. Гуляць, вось так размаўляць, то бок мне цяпер гэта не праблемна. З клавіатуры пака не ведаю, бо не хочацца ўсё на кантролеры праходзіць, бо зноў жа, ну, выбачайце, але праходзіць прыстанак зла на кантролеры, гэта пакуты, я не збіраюся. Магчыма, цудадзель лягчэй праходзіць ўсё ж такі на кантролеры, але не ведаю, мне пакуль падабаецца і мывкай клікаць. Зноў жа, там зручней гэта будзе абіраць. Калі што, зноў жа, неяк пастараюся, прыдумаю, можа, нейкую сабе падставачку зраблю, каб класці клавіатуру і ўж там на ёй гуляць. Бо я магу вось апірацца на сваю... Ну, у меня не фатэля. На крэсла, у меня крэсла просто мяккае. На спінку свайго крэсла, вось тут неяк прыладзіць клавіатуру, падцягнуць пад сябе мікрафон і вось так спакойна ўсё гэта рабіць. Трэба толькі тут штосьці прыдумаць. І тады мы зноў вернемся да ўсіх нашых гулян і ўсё спакойна пройдзе. Вось. Я спадзяюся, што вы там ужо рыхтуецеся да свят. Калі гэта будзе відэа, ужо будзе 24 снежня. Так што усіх, хто святкуе Раство 25 снежня, я заранёў віншую. Я спадзяюся, што гэта Раство пройдзе ў вас добра. І што мы абавязкова яшчэ з вамі на гэтым тыдні сустрэнемся. Ой, не туды зайшла. І вось якраз-такі разбярэмся, пагуляем, пагутарым. Не забывайце, вы заўсёды можаце мне пісаць. Не забывайце про мой тэлеграм-канал. Я вельмі вам удзячная, я вельмі вас люблю. У меня сёння такі настрой. Вось, і я спадзяюся, далей будзе толькі лепей. Меня зовут Кацярына, гэта канал Кот-Кот. Яшчэ пачуемся, яшчэ пабачымся. Па-па!